Ара-бара, домі-соля, атрымалася фасоля. Гэта ж гарох. Ара-бара, домі-соля, атрымалася фасоля. Да што ж такое? Ара-бара, домі-соля, атрымалася фасоля. Нічого не разумею, не атрымліваецца. Добрый вечер, сябры. Салют усім! Прывітанне, Феечка! Прывітанне, Цёмачка. Першы раз бачу, каб вы так цяжка ўздыхалі. Нешта здарылася? Да ў мяне фасоля не атрымліваецца. Мне сяброўка дала рэцэпт смачнага супчыка. Я хацела яго прыгатаваць, а ў мяне то цыбуля, то морква, то гарох з'яўляецца. А вы ўсё правільна робіце? Як заўсёды. А можа, справа не ў вас? Можа, ваша палачка сапсавалася? Думаеш? Не, яна мяне ніколі не падводзіла. Вітаю вас, шановні жыхары Калыханкі. Я правильно сказал? Прывітанне, прывітанне. Давайте знакомиться. Я магистр чароўных навук Хатап-топ. Вельмі прыемна, паважаны Хатап-топ. А мы ось Тёма і Фея зноў. Фея, значит. Фея. О, прыемна ўдвая, бо чароўнік чароўніку заўжды радыя. А вы? Тёма я. Вы, Тёма, што любіце? Я люблю чытаць, эксперыменты розныя праводзіць. Цудоўна! Вы мне абодва падыходзіце. Прабачце, а падыходзім да чаго? Каб быць асістэнтамі у маім грандыёзным выступленні, якое я зараз прадэманструю. Як цікава. А што нам рабіць, паважаны Хатап-топ? Па-першае, Феечка, вам прынесці мой чароўны куфэрак з прыладамі, я яго там пакінуў. Там? Я зараз прынясу. А па-другое, Тёма, вы павінны гучна мяне прадставіць публіцы. Якой публіцы? Як якой? Калі ў мяне выступленне, значыць, усе гледачы Калыханкі ёсць публіка. Зразумеў. Паважаная публіка, так? Можна яшчэ грамчэй. Вось вашыя словы. Там толькі гэты куфэрачак. Ён сам. О, дык ён жа на куфэрак дзядуль Дабрадзея падобны. Усе чароўныя куфэркі падобныя. Гэта так, Цёма, як і палачкі. А вы увагу не адцягвайце, бо час скончыцца, і майго грандыёзнага чараўніцтва ніхто не ўбачыць. Тёма, давай аб'яву. Добра. Паважаная публіка, упершыню і толькі для вас выступае магістр чарадзейных навук Хатап-топ. Вашы апладысменты. Дякуй. А зараз моя прыгожая асістэнтка Феечка дастане з куфра тое, што там ёсць. Тут 3 слойкі. Даставаць? Ну, вядома. Так. Раз. 2. 3. Ну і што? Звычайная вада? Пакуль звычайная. Уважліва глядзіце, што будзе далей. Ты, вода, водица, сябр мой студёный, стань, вода, непростой, стань, вода, зелёной. І ўсё засталося, як было. Вы толькі не расстройвайцеся, паважаны Хатап-топ. У мяне сёння таксама чараўніцтвы не атрымліваюцца. Не спяшайцеся, глядзіце далей. Ты, вода, водица, сябр мой студёный, стань, вода, непростой, стань, вода, чырвонай. І зноў не
нічого. Мусить день сьогодні такий. День тут ні при чим, просто яще не час. Ты, вода, водица, сябр мой студеный, была ты белюткой, стала ты синюткой. І? А зараз, поважаная публіка, увага! Моя пригожая асістентка феечка переворочвае слоікі з водой. Так. Для замацоўвання майго чараўніцтва крыху патрасе іх сім сілабом. Ого! Вода стала синей, червоной, зеленой. Неверагодна! Як у вас гэта атрымалася? Лоўкасць лапы ніякага махлярства. Лап? Вы сказали лап? Ну, вядома, у вас лап, Тёма. Вы ж янотик, а у феечкі рук. А у вас? Што у мяне? У вас, поважаний Хатап, топа, лапти рук. Здогадаліся. Давно. Ну вось, я і палачку сабе чарадзейную змайстраваў, і куфэрак у дабрадзея пазычыў, а ўсё роўна нічога не атрымалася. Вы мяне пазналі. Як не атрымалася, яшчэ як атрымалася. Давай расказвай, як звычайную ваду у рознакаляровую ператварыць. Да ўсё проста. На накрыўку слоіка наносіш кропельку фарбы і абавязкова даеш ёй высохнуць. А потым справа тэхніка. Ну так, вы самі ўсё ўбачылі. Звычайны фокус. Які ти виконав цудовно, як сапраўдны артист у цирку. А я яшчэ і не тое магу рабіць. Хочаце, прадэманструю? А гароху фасолю зможаш ператварыць? А то я феечка нам суп хацела згатаваць, у яе палачка чарадзейная сапсавалася. Горох у фасолю? Не, гэта ўжо не фокус, гэта чараўніцтва. Хаця пачакайце. Я зараз, вы пакуль з гледачамі мульцік паглядзіце, а я зараз. Дзіўны нейкі. Глядзім. Мультфільм поглядели, а нашего фокусника-чараўніка няма. Я тут! О, феечка, трымайце. Ой, Топа, ты дзе быў? У краме. Я мяркую, палачка ваша, феечка, не сапсавалася. Просто яна пакрыўдзілася, што вы яе чарадзейныя здольнасці вырашылі выкарыстаць на звычайную фасолю, якую ў краме купіць можна. ой, я про гэта і не подумала. Дякуй, топочка. Нема за што. А супам фасолевым вы мяне заўтра пачастуеце. Абавязкова. Ну а зараз спаць Добрай усім ночы. і чароўных казачных сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы.
тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.